Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем ці распачынаем увогуле просто абмяркоўваем падзеі ў Беларусі за яе межамі і подводзім пэўныя вынікі 2021 года у эфіры Еўрарада. І сёння нашим гостцем стане заснавальнік фонду дапамогі рэпрэсаваным BuySol Андрэй Стрыжак. Добрый день, Андрэй. Вітаю, Зміцер, вітаю, шановныя гледачы і слухачы. Дзякуй вялікі, што нарэшце знайшоў час далучыцца да нашага эфіра. І давай, я так разумею, што канец года ва ўсіх гэта так как бы падвядзенне, там здача ўсіх справаздачаў, дэдлайны і ўсё гэта такое. І справаздача BuySol, яе ўжо падрыхтавалі. Чым можаце пахваліцца, якія вынікі? Ну, калі казаць пра юрыдычную справаздачу, то паводле законаў Літоўскай Рэспублікі, дзе мы зарэгістраваны, яна павінна быць здана ў канцы фінансавага года, які скончваецца ў сакавіку. Так што калі казаць менавіта пра дакладныя лічбы, то яны будуць гатовыя троху пазней. Але ўжо сёння мы можам сказаць пра тое, што гэты год стаў такім самым годам салідарнасці, як і 2020. Улічваючы тое, што актыўная фаза супрацьстаяння паміж беларусамі і нелегітымнай уладай на вуліцах, на жаль, скончылася. Падавалася б, што і людзей ўжо, в прынцыпе, гэта не надта бянтэжыць і турбуе, але гэта не так. І калі мы будзем казаць пра нейкія канкрэтныя лічбы, то можна сказаць, што за гэты год з 1 студзеня па вось канец снежня 2021 года фонд BuySol дапамог беларусам на 1 200 000 еўра. Уражваюць лічбы. Так, я тут зраблю такую невялічкую рэкламную паузу для таго, каб пачуць, што як размяркоўвалася, куды пайшлі грошы гэтыя і колькі, як там пишут телеграм-каналы гэтыя всякие там сліўныя, скраў сабе Стрыжак. Не забывайтеся подписываться на наш YouTube канал, ставьте такую вось там птушечку, натискайте подписаться, і ўсё гэта вы пачуеце. Хто не подпісаўся, для таго гэтая інфармацыя будзе недасяжная. Андрэй, і ўсё ж таки вось вельмі важнае, безумоўна, пытанне. Як гэтыя грошы размяркоўваліся і як паўплывала на магчымасці аказання дапамогі все тыя меры супрадзення вам, якія прадпрымаў беларускі рэжым? Но калі казаць пра размеркаванне, то львіную долю гэтых сродкаў складаюць сродкі, сабраны на персанальных зборах. На нашым сайце buysol.org можна адкрыць свой персанальны збор под нейкую персанальную патрэбу. Іх было вельмі шмат розных гісторый, якія мы адкрывалі і паказвалі людзям за гэты год. Больш за 200 таких збораў было адкрыта і паспяхова закрыта сабранымі суммамі. І там самыя розныя рэчы, там пачынаючы ад дапамогі сям'і палітзняволенага і скончваючы тэрміновымі аперацыямі для людзей, якія выехалі з Беларусі, атрымалі траўму, ўжо знаходзячыся ва ўкраіне альбо ў Польшы, альбо ў іншых месцах. А калі казаць пра нейкія іншыя нашыя накірункі працы, то у нас іх зараз 4. Яны выглядаюць як дапамога дваравым ініцыятывам, дапамога сем'ям палітзняволеных, адукацыя тых людзей, якія былі звольненыя, і такая спецыфічная наша дзейнасць, як экстранная эвакуацыя. На гэтыя накірункі таксама грошы скіроўваліся. Калі казаць пра дапамогу палітзняволеным, то за гэты год праграма, якая працуе вось якраз першы год, пакрыла больш за 300 заявак ад сем'яў, якія прыйшлі да нас і папрасілі па дапамогу. Гэта не лічачы персанальных збораў, якія таксама адкрываліся. Калі казаць пра нейкія перашкоды, якія робіць беларуская ўлада, то адзінае, што яны могуць зрабіць, па-першае, гэта спрабаваць ачарніць працу нашай арганізацыі, а другое, гэта паспрабаваць запалохваць людзей, якія маглі б з намі супрацоўнічаць. І вось вынікам гэтага года стала прызнанне нашай групоўкі экстрэмісцкай, і мяне персанальна таксама экстрэмістам. Але вельмі цікава, што прызналі персанальныя мае старонкі ў Фейсбуку і ў Тэлеграме, а вось Інстаграм у мяне выходзіць зусім не экстрэмісткі, так што нават в умовах Беларусі можна спакойна на мяне падпісвацца ў Інсце. Вось, так што калі так коротка падсумаваць, то беларускай уладзе абсалютна нічога не атрымалася зрабіць, каб перарубіць гэты поток солідарнасці, і тыя механізмы, якія мы карыстаемся для ўвядзення грошай у Беларусі, яны працуюць спраўна.
абсолютно без праблем, і тут беларуская ўлада нічога не можа зрабіць, на шчасце. Вось сапраўды гэта вельмі важны момант, калі ну не толькі вас прызнавалі як нейкіх экстрэмістаў, якія пераводам, дапамогай сродкамі людзям, якія трапілі ў складаную сітуацыю, нібыта вы такім чынам там падтрымлівалі ці фінансавалі пратэсты і гэтак далей, але нават людзям пагражалі, што калі яны будуць атрымліваць гэтыя грошы, то яны таксама будуць мець нейкую крымінальную як мінімум адказнасць за гэта. Спрацавала ў іх, баяцца людзі, ёсць, ты вот сказаў, што ўсё ж такі каналы засталіся, але наколькі людзі, якія ў Беларусі, ёсць у іх перасцярогі, што вот я да, мне цяжка, но я зараз атрымаю ад Байсола грошы і ўсё, і каюкі, і за краты. Слухай, ну, канешне, страх такі ёсць, людзі разумеюць, што ёсць пэўна небяспека, але таксама трэба разумець, што той механізм, якім мы карыстаемся, ён не пакідае так званага лічбавага следа, які вёў бы да нас. Людзі атрымліваюць дапамогу і фактычна адсачыць ад кулі, ад каго яна прыйшла, ва ўмовах сённяшняй беларускіх рэалій немагчыма. Пакуль ніхто яшчэ не навучыўся прасочваць гэты ўвесь ланцужок, як гэта ўсё ідзе. Таму фактычна гэта хутчэй такі момант псіхалагічны для чалавека. Ён павінны сам для сябе быць упэўнены, што вось я давяраю гэтым хлапцам, я давяраю таму, што яны робяць, іх бэкграунду, што яны могуць бяспечна заводзіць грошы ў Беларусь. І ў прынцыпе тое, што мы робім ужо на працягу 1,5 года, гэта пацвярджае. Ніводнага цэнта, ніводнага байта, саташы альбо рубля мы не згубілі на гэтых пераводах, якія робім у Беларусь. І гэта кажа пра тое, што ўлада рэальна можа толькі запалохваць, толькі наполягаць на тым, што чалавек вось можа трапіць пад нейкую крымінальную адказнасць. Але каб пад яе трапіць, проста трэба разумець, што чалавек нешта атрымаў. Беларуская ўлада сёння не можа адсочваць тыя каналы дапамогі, якія мы выкарыстоўваем. Ну, будем спадзявацца, што так яно і будзе працягвацца. Андрэй, калі прыгадваць часы бай COVID-19, то на вось гэтыя збор дапамогі, вот гэтыя сродкі, якія ішлі ў фонд бай COVID-19, гэта былі грошы беларусаў. Як беларусаў у самой краіне, так і беларусаў замежжа. Ну, найперш, прынамсі, сабралі вялізныя грошы, нечаканыя грошы, мне нават украінцы писали, что вот у нас столькі грошай сабраць, улічваючы тое, что і самих украінцаў болей і дыаспара большая, ну наўрад ці патрымалася. А беларусы здолелі. Зараз, калі казаць пра дзейнасць Байсола, гэтыя грошы адкуль, чые найперш? Ну, найперш, канешне, гэта таксама беларускія грошы. Збольшага зараз гэта дыяспаральныя данаты, але тут таксама трэба разумець, што шмат з тых беларусаў, якія знаходзяцца зараз внутры Беларусі, карыстаюцца той парадай, якую мы даем усім, улічваючы наш спецыфічны статус на сённяшні дзень. Мы раім людзям карыстацца альбо еўрапейскімі, альбо расійскімі картамі. Гэта ўжо не такая экзотыка, як гэта было, напрыклад, там год 5 таму. Людзі шмат хто працуе за мяжой, шмат хто мае сваякоў альбо сяброў за мяжой. І вось як бы у іх ёсць гэтыя замежныя карты. І таму казаць, ці чалавек фізічна знаходзіцца ўнутры Беларусі, ці ён знаходзіцца па-за яе межамі, зараз складана. Тым больш, што доступ да нашага сайта з Беларусі магчымы толькі праз ананімайзеры, праз VPN. А VPN шыфруе месцазнаходжанне чалавека. Таму вось адказаць на гэтае пытанне абсалютна на 100%, будучы упэўненымі, што гэтыя лічбы дакладныя, я не магу. Але з таго, што бачу, што вельмі моцны удзел і дагэтуль інтарэс да ўсей нашай беларускай справы падтрымліваецца ў беларускай дыяспары, у беларусаў усяго свету, якія абсалютна адусюль данацяць на дапамогу ахвярам рэпрэсаваных. Напрыклад, вось нядаўна мы атрымалі некалькі пераводаў з Японіі. Вось як бы гэта ўжо абсалютна норма такая стала, што людзі, беларусы ёсць паўсюль, і беларусы хочуць дапамагаць Беларусі. Давай вось на гэтую тэму мы крыху пазней яшчэ да яе вернемся. Вельмі важная актуальная тэма салідарнасці беларускай. Яшчэ один момант, ёсць пытанне, тут нам задаюць наши гледачы, але я зраблю такое пераду слоўе.
Дзень таму у нас у эфіры быў эканаміст Вадзім Іосуп, і я калі спытаўся ў яго, ці магчыма у якасці чарговых санкцый адключэння Беларусі ад SWIFT, ён выключыў гэтую магчымасць. Тым не менш, не выдаючы, правда, вось сакрэты, як вы там ўсё дзейнічаеце і перадаеце дапамогу, пытанне ад нашага гледача: як вы плануеце перадаваць дапамогу рэпрэсаваным унутры Беларусі, калі офіс Ціханаўскай і Халезін дамогуцца адключэння SWIFT і пераводы ўнутр краіны з-за мяжы стануць немагчымыя? Ну вось, калі ўсё ж такі Іосуп будзе неправы і гэта здарыцца, ёсць план? Ну, я скажу так, что мы значно больш падрыхтаваныя, чым гэта было год таму, напрыклад, до всяких розных форс-мажорных штук. Размовы про SWIFT ідуць ужо дастаткова даўно, так что у нас быў час правесці рэсерч, правесці даследаванне таго, як мы будзем працаваць. Калі ў двух словах адказаць на гэтае пытанне, то значна ускладніць нашу працу толькі адключэнне інтэрнэту ў Беларусі. А ўсё астатняе гэта, канешне, задачы, гэта, канешне, праблемы, але яны тэхнічна вырашальныя. Вось калі ў Беларусі не будзе фізічна, не будзе інтэрнэта, гэта будзе выклік, які, канешне, прыйдзецца нам неяк разруліваць. Але я думаю, што і ў такім выпадку мы дамо рады. Давай яшчэ некалькі момантаў па вашых накірунках, па вашых праграмах. Дапамога палітзняволеным, як абіраюцца? То есть павінны быць нейкія заяўкі, ці вы самі адсочваеце сітуацыю, бачыце там, скажем, дзесьці ў сацыяльных сетках допісы пра складаны стан сям'і пэўнага палітзняволенага і прапануеце дапамогу? Як гэта робіцца? То есть на карысць каго найперш ідзе ваша дапамога? Ну, па-першае, трэба вызначыцца з дэфініцыямі, як кажуць. Мы вызнаем палітзняволенымі ўсіх людзей, якія зараз знаходзяцца за кратамі па палітычных прыкметах. Ёсць спіс, які ведуць нашыя калегі-праваабаронцы, якія юрыдычна абасноўваюць кожны з выпадкаў і прызнаюць людзей палітзняволенымі паводле спецыяльных крытэрыяў. Ёсць іншыя лічбы, якія ведзе, напрыклад, там такая група ініцыятыўная, як Dissident Buy, і тыя людзі, якія з ёй камунікуюць. І ёсць яшчэ адна лічба, якую ўвесь час прамаўляе следчы камітэт і дабаўляе там, на жаль, колькасць гэтых справаў. Справаў палітычных заведзена 4700 штук на дадзены момант, але трэба разумець, што шмат з гэтых справаў заведзеныя по факте. Это не значит, что там есть человек. Например, милициант идет по улице и бачит, что вывешены червоно-белый стяг. Заводится криминальная справа по факте вывешивания стяга. Не факт, что человек знойдены будет, якому повесить эту криминалку, тому шмат з гэтых криминалок такие пустые, скажем так. Але все ровно. Это кажа про то, что людей за кратами по политичных прикметах значно больше, чем гэта вызначаюць и правоабаронцы, и іншыя группы, якія, скажем так, называюць людей спецыяльнымі статусамі. Таму мы тут даволі і гнуткія, мы глядзім на гэта дастаткова шырока, і калі мы бачым, што сітуацыя з тым ці іншым чалавекам крытычная, так, мы ўключаемся і ў ініцыятыўным парадку. І так, у нас ёсць магчымасць прымання заявак ад палітзняволеных і іх сямей на аказанне такой дапамогі. І заўсёды чалавек таксама можа адкрыць персанальны збор для свайго сваяка і блізкага, які знаходзіцца ў турме. Вось, так што вось такія магчымасці у нас ёсць па гэтым накірунку, і ён дастаткова актыўны. І асобна яшчэ трэба сказаць, што мы зараз пачынаем працаваць, і з новага года будзе пашырэнне гэтай праграмы, таму што, на жаль, мы побачили, что словы яны не будут сидеть своих терминов, не спраўдзіліся. Шмат хто ўжо адсидел свои термины и зараз пачынаюць выходзіць. И у гэтых людей зусім іншыя проблемы. Это проблемы социализации, проблемы аднаўлення здоровья, проблемы отъезда, потому что шмат хто з іх атрымлівае так званы воўчы квіток и не могуць нікуды уладкавацца на працу. Гэта будзе такі асобны важны накірунак, які мы з партнёрамі таксама будзем развіваць у наступным годзе. Калі казаць пра тых людзей, я заўсёды з вялікай радасцю чытаю паведамленні у тваім неэкстрэмісцкім інстаграме, да прыкладу, калі вы пішаце, што вось яшчэ аднаму чалавеку дапамаглі з'ехаць з Беларусі там з-пад пераследу, з-пад крымінальнага артыкула выйсці і гэтак далей. Колькі такіх людзей было цягам года,
і таксама можа быць парада ад цябе, можа быть чалавек знаходіцца ў такой сітуацыі, не ведае куды звяртацца. Вы дапамагаеце толькі тым, хто на вас выходзіць, ці самі, можа быть, ведаеце каму дапамагчы, на яго з прапановай выходзіце? Ну, калі казаць пра нейкія агульныя парады для людзей, якія зараз апынуліся ў гэтай сітуацыі, тут ёсць дастаткова просты, адначасова вельмі складаны псіхалагічны момант. Гэта такая дылема: заставацца і сидзець у турме, ці з'язджаць і пачынаць новае жыццё фактычна, таму што на новым месцы ўсё роўна прыйдзецца ўладкоўвацца па-новаму, і кожны чалавек вырашае гэта для сябе. У большасці выпадкаў, калі вы бачыце, што пайшла ўжо движуха па вас, што бачыце, што ёсць крымінальныя справы, што ёсць нейкія допыты, ёсць нейкія обшукі, чалавек ужо можа быць у базе невыездных і не мець магчымасць пакінуць краіну спакойна. Але я ведаю асабіста па нашай такой унутранай статыстыцы, што ў людзей звычайна, калі пачынаецца актыўная распрацоўка, калі па чалавеку пачынае працаваць альбо следчы камітэт, альбо яшчэ хтосьці, ёсць пэўны люфт часу, калі яшчэ можна выехаць з краіны, і выехаць дастаткова лёгка. Ну, тут уже як бы пытанне такое, хто якое рашэнне прымае для сябе, і ці заставацца сядзець, ці выязджаць. Адзінае, што магу сказаць пра тое, як гэта рабіць, у нас ёсць дастаткова шырокія магчымасці ва ўсіх беларусаў з усходняй нашай мяжой. Увесь час мы казалі пра тое, што ўсходняя мяжа павінна быць такая ж абароненая і зачыненая, як заходняя, і гэта як бы такі стратэгічны момант, што трэба з Расіі неяк рабіць дэмаркацыю і ўсё астатняе, але бачыце, як тут няшчасце дапамагло ў яшчэ большым няшчасці. Гэта такая падказка для ўсіх. Што тычыцца, напрыклад, таго, якім чынам можна звярнуцца па дапамогу, можна напісаць мне ў той самы неэкстрэмісцкі Instagram. Там я хутчэй пабачу вашыя паведамленні, таму што Facebook экстрэмісцкі, ён, на жаль, такі не надта функцыянальны, і калі чалавек не ў сяброх, ён закідвае гэтае паведамленне ў нейкую тэчку спама, і яго там можна вельмі лёгка прапусціць. Вось, таксама можна звяртацца ў сацыяльныя сеткі экстрэмісцкія, на жаль, нашага фонда, і пісаць туды в асабістыя паведамленні, і, канешне, вас звяжуць з чалавекам, які падкажа, як лепш зрабіць у вашым выпадку. Мы стараемся да кожнага выпадка падыходзіць індывідуальна, ну і выбіраем нейкі спосаб, нейкі метод, каб чалавек апынуўся ў бяспецы. Праграма пераадукацыі или перапрафілявання, новай працы, новай прафесіі атрымання. Найперш гэта скіравана на тых, хто выехаў, ці на тых, хто застаўся ў Беларусі, але вось з воўчым білетам і не можа проста ўладкавацца на працу. Як гэта працуе? Ну, працуе такім чынам, што гэта такі лагічны працяг нашай праграмы дапамогі звольненым. Просто ў пэўны момант мы побачылі, што, ў прынцыпе, грошай застаецца ўсё менш, і яны скончыліся напрыканцы канцоў на гэты накірунак, але людзям все роўна трэба дапамагаць. І мы зрабілі адмысловы збор, на якім збіраем сродкі якраз для таго, каб пераадукоўваць гэтых людзей, даваць ім новую прафесію. Калі мы кажам пра тых, хто застаўся ў Беларусі, безумоўна, хутчэй гаворка ідзе пра нейкія дыстанцыйныя формы працы, таму што ты абсалютна слушна заўважыў, шмат хто атрымлівае такі воўчы білет, і проста неважна, хто ты па прафесіі, ты проста не ўладкуешся на працу ў сваім горадзе, дзе жывеш. Калі казаць пра тых, хто выехаў, тут іншая спецыфіка. Напрыклад, часта бывае, што ў чалавека дастаткова добрая прафесія, якую ён можа на новым месцы таксама выкарыстоўваць і быць абсалютна канкурэнтна здольным на рынку працы, але ў яго не хапае моўных навыкаў. Ён не размаўляе на мове той краіны, у якую пераехаў. Тады, напрыклад, у нас ёсць магчымасць чалавеку аплаціць такія моўныя курсы. На жаль, гэтая праграма не надта вялікая на сённяшні дзень, мы не надта кажам пра яе так шырока, скажем так, не рэкламуем яе шырока, таму што ресурсаў там не надта шмат, але спадзяемся, што ў новым годзе ресурсаў троху дадасца, і тады больш будзем чуць і пра нейкія цікавыя прыклады таго, як людзі пераўладкаваліся дзякуючы гэтай праграме, і больш шырока будзем запрашаць людзей да яе ўдзелу.
Андрей, я думаю, что и ты не раз сустракаўся, і я бачу, вот прычым неяк вот буквально учора ці заўчора такі допіс, что вот давялося выехаць, ніякай дапамогі, некуды там звярталіся, але ніхто не адгукнуўся, ніякія ні фонды, нішто, цяжкім стане знаходжуся і гэтак далей, гэтак далей. Ці частыя такія выпадкі, прычыны адмовы ў дапамозе, увогуле, что рабіць у такой ситуации человеку? Ну, самый хуткі і просты адказ – гэта адкрыць персанальны збор на сайце baysol.org. У нас дастаткова шмат людзей, якія выехалі з краіны, якія апынуліся ў такім вось цяжкім становішчы, робяць такія зборы і дастаткова паспяхова іх збіраюць. Не скажу, што гэта, канешне, 100%, што там усіх гэта атрымліваецца, але гэта явно больш за 50% такіх паспяховых збораў. Ну і таксама трэба ўлічыць, што калі чалавек рэальна вельмі цяжкіх абставінах, нават сабраныя 100 альбо 200 евро могуць быць яму дадатковай дапамогай, вельмі важнай і патрэбнай ў гэты час. Другая тэма – гэта тое, што амаль ва ўсіх краінах, якія атачаюць Беларусь, зараз створана шмат розных структураў, якія так ці інакш дапамагаюць беларусам. Зразумела, што іх рэсурсы таксама абмежаваныя, але, напрыклад, вось у Варшаве ёсць спецыяльны гуманітарны склад, на якім можна ўзяць адзенне альбо нейкія рэчы, якія табе патрэбныя на першы час. Ёсць магчымасць атрымаць юрыдычную кансультацыю, дзякуючы працы розных структур, розных фондаў. Зразумела, што ў розных краінах ёсць розныя магчымасці. Тыя краіны, якія больш заможныя і вялікія, дзе дыяспара беларусаў больш, то там і магчымасцяў больш. Але збольшага трэба разумець, што, канешне, тыя, хто выязджаюць, у першую чаргу яны атрымліваюць дастаткова такі складаны статус. Калі мы кажам про Украіну, напрыклад, там ёсць праблемы з легалізацыяй. Вось літаральна только учора Верховная Рада працягнула сваё рашэнне наконт таго, што беларусы могуць знаходзіцца больш доўгі перыяд у Украіне легальна. Але ўсё роўна трэба кудысьці выязджаць, каб выбіраць гэтыя дні недастатковыя для перабывання ў краіне. Таму як бы для мяне самае галоўнае тое, што тут, напрыклад, у Літве адбываецца, то, што мы тут стараемся рабіць, гэта данасіць нашу экспертнасць да людзей, якія маюць кантакты з міністэрствамі профільнымі, расказваць пра тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы, каб гэта праўна абаснаваць і каб праўна мяняць сітуацыю такім чынам, каб людзі маглі спакойна ўладкоўвацца на працу і мець заробак, бо увесь час усё роўна на дапамозе ты сидзець не будзеш. Вось так што збольшага у гэты нам кірунак вось ёсць думка і ёсць дзеянне. Канешне, гэта не адмяняе нейкай экстрэннай дапамогі, і вось усіх, хто трапіў у такую складаную сітуацыю, я запрашаю адкрыць свой персанальны збор на сайце baysol.org і сабраць гэтыя сумы, якія вам патрэбны на вашыя патрэбы. Ці давялося цягам гэтага года сутыкацца з махлярамі? Так, безумоўна, гэта частка нашай працы. Могу сказаць, што больш актыўныя яны па весне і па восені. Я думаю, што гэта звязана з нейкімі там псіхічнымі, псіхалагічнымі момантамі. Гэта часта не проста махляры, гэта такія хейтары, якія спрабуюць на гэтай сітуацыі атрымаць нейкія бенефіты. На жаль, заўсёды так бывае. Сітуацыя зараз выглядае так, што ёсць беларусы, напрыклад, якія спрабуюць атрымаць дадатковую абарону ці там статус уцекача, не маючы для гэтага нейкіх аснаванняў. І вось яны, бывае, нават так прыходзяць і пытаюць, а што трэба зрабіць? А можа мне напісаць, што Лукашенко дурак у Фейсбуку, гэта дастаткова ці не? А вось як там пацвердзіць, што мяне пераследавалі? Недавно беларуская блогерка Тацяна Гарэльчык якраз таки выкладала такі пост, у якім была апісана гісторыя дзяўчыны, якая спрабуе легалізавацца в адной з заходніх краінаў, не маючы на гэта аснаванне, яна не была удзельніцай пратэстаў. Так што, на жаль, гэта было, ёсць і будзе, з гэтым прыйдзецца сутыкацца, з гэтым прыйдзецца далей працаваць, і улічваць гэта. На шчасце, такіх людзей не шмат. Калі казаць пра колькасць, то я думаю, што за год у нас набярэцца, хіба 10 такіх гісторый, дзе реально мы сутыкнуліся з сітуацыяй, калі нас спрабавалі, вось так па-чорнаму развесці, скажем так. Вы выпрацавалі ўжо механізмы вылічэння гэтых махляроў і змагання з імі? Канешне, ёсць верыфікацыя, ёсць такая штука, як вельмі шырокая сетка знаёмстваў, скажем так, што калі чалавек сцвярджае, што ён актыўнічаў у нейкім там раёне, ці меў судачыненні з нейкімі раённымі ініцыятывамі, вельмі хутка можна даведацца, ці гэта праўда ці не.
і по кожным чалавеку дастаткова лёгка можна прабіць ягоны бэкграунд у Беларусі, ягоныя гісторыі, як ён удзельнічаў альбо не удзельнічаў у руху. Больш за тое, паміж арганізацыямі, структурамі, якія займаюцца дапамогай, ёсць дастаткова добры контакт, і заўсёды можна высветліць, ці чалавек, напрыклад, не атрымаў пад тую ж самую мэту нейкую суму, і потым спрабуй пад тую ж мэту знайсці яшчэ дадатковае фінансаванне. Тады можна проста пагутарыць і даведацца, ці чалавеку недастаткова грошай, ці чалавек проста хоча некалькі разоў прадаць аднаго і таго самага кота ў мешку. Ну, по-рознаму бывае. Канешне, бываюць сітуацыі, калі мы не зусім хутка бачым, што чалавек махляр, і, напрыклад, былі такія выпадкі, калі ўжо былі адкрытыя зборы, нейкія пэўныя сумы былі сабраныя, але пасля таго, як мы даведваемся, што чалавек, напрыклад, нам хлусіў, то тады прымаецца рашэнне пра закрыццё гэтага збора і пераводу ўсіх сум, якія былі сабраныя, на дапамогу палітзняволеным, як самай неабароненай частцы нашых падапечных. Вось, так што так, сістэма ёсць, яна працуе, за гэты 1,5 гады мы ўжо ўсё адпрацавалі. Ну так, я хочу, дарэчы, ад цябе папярэдзіць усіх махляроў, бо я ведаю гэтую схему, што ўсе фонды салідарнасці, дапамогі і гэтак далей, яны ў прынцыпе працуюць у выбачайце за тавталогію, супрацы і кантактуюць адзін з адным, абменьваюцца інфармацыяй, і таму спрабаваць вот зараз я тут з-пад стрыжака што-нибудь выцягну, а потым пайду яшчэ ў другі фонд і там што-нибудь выцягну. Но яно не працуе, абменьваюцца інфармацыяй, ўсё становіцца зразумела. Так, ну і зараз да смажанай, можа быць, тэмы хацелася б звярнуцца таму, хто хоча штосьці такое вот жирненькое ад нас пачуць. Нагадываю, что трэба подписываться на наш YouTube канал. Націскайте кнопочку, не складана, а нам прыемна. Андрей, я памятаю, вельмі любілі цябе розныя там прапагандысцкія і праўладныя тэлеграм-каналы, пісалі пра цябе шмат, і пра твой Мерседес, на якім ты там рассекаеш па Вільні, і пра шыкоўны нумар у гатэлі, і пра амараў на сняданак і на вечеру і гэтак далей. Цягам гэтага года чым адзначыліся? На чым цябе яшчэ подлавілі? Ну, скажем так, не надта яны разнастайныя ў сваіх падыходах. У гэтым годзе можна сказаць, што не было такіх моцных атакаў, скіраваных менавіта супраць мяне, акрамя вось гэтай гісторыі з экстрэмізмам, але ўлічваючы тое, што мы ўжо 19-й у спісе экстрэмісцкіх фарміраванняў, то гэта зусім не навіна. І гэта ўжо не ўспрымаецца як нейкая там спецыфічная атака. Гэта ўжо такая руціна стала, скажем так. Але трэба падзякаваць, канешне, прапагандыстам беларускім, бо яны наздымалі шмат матэрыялаў, якія прысвечаныя мне. І мы выкарыстоўваем гэтыя матэрыялы у роліках, якія выходзяць на маім YouTube-канале, які называецца «Свае чужыя». Вось там уже вышло 14 відэа, это мой такі старт, это вынік году. Я паспрабаваў сябе ў якасці YouTube-блогера. Я думаю, што людзі могуць самі ацэніць, як гэта атрымалася. Ну, збольшага, ў прынцыпе, выглядае неблага, як мне падаецца, па праглядах. Так што вось той відэаматэрыял, які яны нарабілі, у прынцыпе, ок. Я удзячны, таму што ёсць чым разбавіць і папрыкалвацца у гэтых роликах. У лепшым стылі YouTube блогераў гэта была такая хвілінка, як там называецца гэта у вас у ютубераў, сам сябе не пахваліш, ніхто не пахваліць. Ну так, ты ж таксама рэкламуеш ваш YouTube-канал. Дарэчы, я так подпішуся, правда, ты ўжо столькі разоў сказаў, што трэба зрабіць, я зраблю. Дарэчы, я на твой канал подпісаўся. Супер, выдатна, дзякуй, Зміця. Да, і ў прынцыпе, калі казаць пра нейкія такія атакі, уже просто прызвычаіліся, уже нічога новага. Дарэчы, пра лобстэраў гэта больш да Лёшы Левончыка, майго партнёра і сябра з байхелпа. Вось яго там все спрабуюць абвінаваціць. А мяне вось не ведаю, калісьці Чемаданова, якая ўжо не з'яўляецца спікерам МУСа, прыдумала гэтую байку пра бургеры і таксі, вось яна неяк так і цыркулюе. Ну, гэта смешна з аднаго боку, з іншага боку да гэтага трэба ставіцца як да дажджу альбо да снега. Ну, з гэтым нічога не можаш зрабіць, просто можна не заўважаць, пасмяяцца калі-некалі. Так што так, прапаганда сваёй асноўнай мэты дэмаралізацыі не дасягнула і не дасягне.
Ну что ж, я яшчэ раз нагадаю про YouTube канал Сергея Андрея Стрыжака «Свои чужие». Подписывайтеся, цікавы і з такой, ну, вельмі добрай подачай дае Андрей інфармацыю, і адначасова подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё. Будете заўсёды мець абвесткі про наши свежие выпуски. Андрей, а не, ну, как бы так, не злуе, не выклікае непрыемныя ўражанні, калі там спрабуюць там пакапацца ў нейкай прыватным жыцці, а так зараз не пра Мерседес, а про тое там, знаешь, як яно любіцца, где з кім спіць, каму здраджвае і гэтак далей. Вот было такое, здаецца, было, і як рэагуеш? Слухай, ну гэта таксама справы ўжо даўнія 20-го года, скажем так, конца 20-го, пачатку 21-х, калі мы спрабавалі раскручваць гэтую карту. Але ёсць вельмі важны і вельмі моцны момант. Тая сістэма бяспекі, якая зараз у нас выбудаваная ў арганізацыі, яна не дазваляе мець такіх уцечак інфармацыі, які б маглі б там, не ведаю, падказаць нейкі ход, арыгінальны ход для прапаганды. Тое, што вось на відавоку, то яны спрабуюць неяк выкарыстоўвацца. Але пытанне такое, што у Байсоле не шмат публічных асобаў увогуле, якія маглі б там якімсьці чынам, з якімі можна нешта там павыдумляць, нешта там пакамбінаваць. Вось ёсць гэтая даўняя байка пра наш нібыта раман з Александрай Зверевай, які вось там круцілі у мінулым годзе. Ну гэта смешна, гэта выглядае вельмі недарэчна, улічваючы тое, якія адносіны паміж Сашай і яе маладым чалавекам Эдуардам Бабарыка. Вось яны вельмі такія цёплыя, і я разумею, што зараз ёй непроста, і там 20 год, якія свецяць Эдзіку, гэта просто, ну, абсалютна безглуздзіца. Ну, я думаю, што яму якраз іх будуць ліпіць за тое, што ён дапамагаў розным грамадскім ініцыятывам, якіх вось цяпер экстрэмісты такія, як мы, удзельнічалі. Той самы Байкавіт-19, у якім быў і Матолька, і я. Вось, таму як бы влада не даруе гэтай ўсёй гісторыі. Ну і калі вяртацца да нейкіх такіх, як ты кажаш, смажаных рэчаў, ну, няма падставаў для гэтага ў іх, яны не бачаць ніякай інфармацыі ўвогуле, таму не могуць нават нічога прыдумаць. Вось, ну і юзаюць нейкія старыя байкі, не ведаю, гэта мяне ўжо ніяк не кранае, я ведаю, што людзей, пра якіх гэта пішуць, таксама ўжо ніяк не кранае, бо гэта не арыгінальна, не цікава, і з самага пачатку было абсалютным трызненнем. Ну і коротко, Андрей, яшчэ тут некалькі пытанняў. Першае, цягам гэтага года што цябе найбольш уразіла, прыемна уразіла? Но былі выпадкі, калі, не скажу пра прыемна, скажу пра тое, што рэальна уразіла. Уразіла тая хваля салідарнасці, якая была з сям'ёй Андрэя Зельцера, якога застраліў КДБшнік, і я быў вельмі ўражаны тым, наколькі людзі ўключыліся ў гэтую гісторыю, наколькі для ўсіх было важна падтрымаць, улічваючы тое, што ў любых іншых умовах пахаванне гэтага чалавека было б вельмі масавым, прыйшло бы там, не ведаю, тысячи і тысячи чалавек. Але ва ўмовах сённяшняй Беларусі вы бачылі, што там было зусім не шмат людзей, але людзі хацелі выказаць сваю салідарнасць хоць неяк. Яны выказвалі вось донатам, магчымасцю дапамагчы сям'і. А іншыя рэчы, якія мяне ўразілі, гэта тое, што адбывалася з людзьмі, з іх разуменнем сітуацыю ў Беларусі, калі я пабачыў, што пачалі выязджаць тыя, хто раней не збіраўся. І для мяне гэта таксама вельмі важны сігнал. Зразумела, што беларусы застаюцца беларусамі, дзе б яны не былі, тыя, якія прачнуліся не толькі ў 20-м годзе і раней, ну і тыя, хто ў 20-м годзе прачнуліся і адчулі сябе беларусамі. Але мяне ўражвае тое, з якой хуткасцю мае сябры, мае знаёмыя апынаюцца альбо ў эміграцыі, альбо ў турме. І баюся, што 22 год у гэтым плане не будзе адрознівацца ад 21-го. І яшчэ больш баюсь таго, што мы да гэтага прызвычаемся. Як прызвычаіліся да крымінальных артыкулаў, як прызвычаіліся да таго, што 3 гады гэта, ну, норм, 5 год, ну, шмат, 12 для нас яшчэ пакуль шок. Але што будзе ў наступным годзе, хто яго ведае, як там будзе. Таму, як бы, такія ўражанні, скажем так. Ну, вот я хацеў спытацца твае самыя вялікія там расчараванні ці непрыемныя ўражанні, але так разумею, вот это твае апошнія фразы былі менавіта на гэтую тэму.
Ну так, я думаю, что большых расчараванняў у гэтым годзе ў мяне не было. Усім, чым можна было і ў кім можна было расчаравацца, я гэта зрабіў яшчэ ў 20-м. Ось, а 21-й ён быў такі год, ведаеш, які вельмі шмат часу заняў на адбудову працы і адбудову ліній камунікацыі з іншымі людзьмі. І нарэшце, вось напрыканцы года я могу сказаць, што гэта адбылося, што мы цяпер ведаем, як працаваць, ведаем, з кім працаваць і ведаем, дзеля чаго мы працуем, што будзе далей. Моя асабістая лінія планавання зараз пасунулася з планавання на паўгады год до 3-5 год. І я разумею, што бліжэйшы гэты час мы будзем займацца гэтай справай, нам прыйдзецца ўсё больш пагружацца ў пытанне дапамогі беларусам, бо хуткага вырашэння пытання беларускага няма. Хопіць беларускай салідарнасці на 3-5 гадоў, не дай бог болей? Слухай, я думаю, што так, тому што людзі ўжо тыя, хто, скажем так, хочуць займацца гэтай справай, тыя, хто хочуць дапамагаць, яны выйшлі на такую марафонскую дыстанцыю, у якой самая галоўная вынослівасць і гатоўнасць до таго, што хуткага результата можа не быць і што трэба вельмі шмат працаваць, і нават калі ты будзеш выкладацца на ўсе 100, не факт, што гэта прынясе задавальненне, не факт, што гэта прынясе той результат, якога ты чакаеш. Але, ну, тут ведаеш, як гэты знакаміты эксперымент у нацысцкім канцлагеры, чалавек, які хоць нешта робіць, ён мае шанец на тое, што ён выжыве, што ён пабачыць, чым все скончыцца. Калі ты нічога не робіш, гэта апатыя, дэпрэсія і ў выніку хвароба, смерць, все што заўгодна. Дзякуй вялікі, Андрэй. Так, Ральф, дзякуй, Байсол, вы выратавалі шмат беларусаў. Mandas Incorporation, прыемна бачыць Андрэя, дзякуй за дапамогу беларусам. Ну вось ввогуле Стрыжак наш герой. Ну што ж, дзякуй вялікі, Андрэй. Можаш некалькі слоў, ну я не ведаю, навагодніх пажаданняў, віншаванняў, парадаў беларусам сказаць? Ну, мои пожадания и віншавания будут такими. Бережите себе, бережите свое здоровье. Нам треба яшчэ вельмі шмат чаго прайсці разом. Зараз вельмі моцныя стresсы, зараз вельмі небяспечны час для нашага сэрца, для нашай психікі. Трэба уметь выгружаць гэта ўсё. Я бачу, што ў Фейсбуку зараз ідзе дыскусія, ці можна святкаваць Новы год, ці можна ввогуле чамусьці радавацца, калі ў нас столькі палітзняволеных, калі ў нас столькі бяды ў краіне, калі ў нас столькі няшчасця і гэта ўсё нарастае. Я думаю, што мы маем права і мы можам святкаваць, таму што гэта вельмі важны момант захавання нашага псіхічнага стабільнага стану. Нават на вайне вайскоўцы знаходзілі час і магчымасць паставіць маленькую ёлачку у акопах і спадзявацца на лепшае. І мы, в прынцыпе, ў такім самым стане. І калі мы не будзем насычаць сябе нейкімі пазітыўнымі эмоцыямі, то лепш не будзе і тым, хто зараз, напрыклад, за кратамі, калі яны будуць ведаць, што мы таксама пакутуем, калі яны будуць ведаць, што нам таксама вельмі дрэнна зараз. Таму дзеля нашых палітзняволеных, дзеля тых людзей, якія не могуць з намі быць сёння за святочным сталом, мы павінны радавацца, таму што рана ці позна гэта ўсё скончыцца, і мы павінны дажыць да гэтага моманту, калі Лукашенко і ягоная хеўра будзе сидзець на лаве падсудных здаровымі і гатовымі да новага жыцця, якое мы будзем будаваць ужо без іх. Таму маё галоўнае пажаданне здароўя і цярпення, таму што ў нас вельмі доўгі шлях, які трэба прайсці разам. Дзякуй вялікі, Андрэй. Ах, ну вось, а я думаў, ну пройдзе цэлы эфір і нічога ў гэтым сэнсе не будзе. Стрыжак, пакажы пуза, ад'едзенае на грантах. Ну, у лепшым у моей сацыяльнай сеткі там ёсць фото ў поўны рост, і можаце палюбавацца. Можа быць, нават фото ню Стрыжака знойдзеце. Няма. Дзякуй вялікі. Андрэй Стрыжак, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас праз 20 хвілінаў в эфіры Еўрарадыё. Заключны выпуск гэтага года праграмы «Ідэя X». У нас у гасцях філосафка, прафесарка, прадстаўніца офіса Святланы Ціхановскай Тацяна Шчыцова. Слухайце, глядзьце, прыдбаць сабе новую кнігу беларускай нацыянальнай ідэі, якая хутка ўжо будзе надрукаваная. Дзякуй вялікі, Андрэй, усім развітанню.